І праходзячы, убачыў чалавека сляпога ад нараджэння. Дык спыталіся ў яго вучні яго, кажучы: «Раббі, хто саграшыў, ён ці бацькі яго, што ён сляпым нарадзіўся?» Адказаў Ісус: «Ані ён не саграшыў, ані бацькі яго, але каб справы Божыя выявіліся на ім. Мне належыць выконваць справы таго, хто мяне паслаў, дакуль дзень. Надыходзіць ноч, калі ніхто не можа рабіць. Пакуль я на свеце, я святло свету». Як сказаў гэта, плюнуў на зямлю і зрабіў балота са сліны і намазаў балота на вочы яго. І сказаў яму: «Ідзі, абмый у купальні Сілоя», што значыць «пасланы». Дык ён пайшоў і абмыўся і вярнуўся відушчы. Суседзі ж і тыя, што яго раней бачылі, як быў жабраком, казалі: «Ці ж гэта не той, што сядзеў і жабраваў?» Адны казалі: «Гэта ён», другія казалі: «Ніякім чынам, але падобны на яго», а ён казаў: «Гэта я». Дык казалі тады яму: «Як вочы адкрыліся ў цябе?» І ён адказаў: «Чалавек, якога завуць Ісус, зрабіў балота, памазаў вочы мае, ды сказаў мне: ідзі да купальні Сілоя і абмыйся. Я пайшоў, абмыўся і стаў бачыць». І сказалі яму: «А дзе ён?» Ён гаворыць: «Не ведаю». Дык завялі таго, што быў сляпым, да фарысеяў. А была субота ў той дзень, калі Ісус зрабіў балота і адкрыў вочы яго. Дык ізноў пыталіся ў яго фарысеі, якім чынам ён стаў бачыць. А ён сказаў ім: «Балота паклаў ён на вочы мае, я абмыўся і бачу». Дык казалі некаторыя з фарысеяў: «Чалавек той не ёсць ад Бога, бо не пільнуе суботы». Другія ж казалі: «Як жа чалавек грэшнік можа чыніць такія знакі?» Гэтак дайшло да нязгоды між імі. Дык кажуць ізноў сляпому: «Што ты скажаш пра таго, які адкрыў вочы твае?» Ён жа сказаў: «Гэта прарок». Юдэі, аднак, не паверылі ў тое, што ён быў сляпы і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, хто стаў бачыць. Дык пыталіся іх, кажучы: «Ці сапраўды ён, ваш сын, аб якім кажаце, што нарадзіўся сляпым? Дык як жа ён цяпер бачыць?» Адказалі бацькі яго і сказалі: «Ведаем, што ён наш сын, ды што сляпым нарадзіўся. Але якім чынам цяпер бачыць, не ведаем, не ведаем таксама, хто яму адкрыў вочы. У яго самога пытайцеся. Ён мае гады, хай сам аб сабе расказвае». Гэтак сказалі бацькі яго, бо баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся, што калі хто прызнае яго за Хрыста, вылучаць таго з сінагогі. Дзеля таго бацькі яго сказалі: «Мае гады, яго самога пытайцеся». Затым паўторна паклікалі чалавека, што быў сляпы, і сказалі яму: «Услаў Бога, мы ведаем, што той чалавек грэшнік». Але ён адказаў: «Ці ён грэшнік, не ведаю, але толькі ведаю, што я быў сляпы, а цяпер бачу».
Зноў сказалі яму: «Што ён зрабіў табе? Якім спосабам адкрыў твае вочы?» Ён адказаў ім: «Я ўжо сказаў вам, і вы не чулі. Што яшчэ вы хочаце пачуць? Ці і вы хочаце быць яго вучнямі?» Яны дакаралі яго і сказалі: «Гэта ты яго вучань, а мы вучні Майсея. Мы ведаем, што да Майсея прамаўляў Бог, але адкуль гэты, не ведаем». Чалавек адказаў і сказаў ім: «Гэта вось і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён, а ён адкрыў мае вочы. Ведаем жа, што грэшнікаў Бог не слухае, а калі хто спахвальнік Бога і волю яго выконвае, таго слухае. Адвеку не чута, каб хто народжанаму сляпым вочы адкрыў. Каб ён не быў ад Бога, не мог бы нічога зрабіць». Адказваючы, сказалі яны яму: «У грахах увесь ты нарадзіўся, і ты павучаеш нас?» І прагналі яго прэч. Пачуў Ісус, што яго прагналі, і калі спаткаў яго, сказаў яму: «Ці верыш ты ў Сына Божага?» Ён, адказваючы, спытаўся: «А хто ён, Господі, каб я паверыў у яго?» Сказаў яму Ісус: «І ты ўжо бачыў яго, і той, хто з табою гаворыць, гэта ён». Дык ён гаворыць: «Веру, Господі», і пакланіўся яму. І сказаў Ісус: «На суд прыйшоў я на гэты свет, каб тыя, што не бачыць, бачылі, а тыя, што бачаць, сталіся сляпымі». Пачулі гэта некаторыя з фарысеяў, што пры ім былі, і сказалі яму: «Няўжо і мы сляпыя?» Сказаў ім Ісус: «Калі б вы былі сляпыя, не мелі б віны. Вы, аднак, кажаце: мы бачым, і грэх ваш застаецца».